rekolekcji u Adwencie, jakie prowadzić licencję ksiądz rektor seminarii Witali Wojciechowski. Witаю всіх вас, дорогі брати і сестри, всіх, хто разом з нами молиться, дякуючи онлайн-трансляції. Хочемо разом слухати Боже Слово. Так як Марія, це Слово приймати в наше життя і жити їм. Не бути тільки слухачами, але тими, хто живе, виконує це Боже Слово у своїм житті. Тому просимо я Марчини Опєкіна на час реколекції і Святла Віка Святого для всіх нас, хто удільничав в реколекціях, і так само для отця реколекціоністів ксьондза Віталія. На початку Святої Мши щиро просимо пробачення у Пана Бога за наші гріхи. Сповідаюся думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молюся. Святую Мшу цілібрую інтенсив померлого Івана у 5-ту годовину після смерті, саме за всіх померлих з його роду, доручаючи їх Божій милосердності. Всемогутний Боже, дай народу Твоему двойным чуванням чекать прийстя Твоего одинародного Сына, как с запаленными светочами вышли Яму насустра, як Он сам вучить нас у Євангелії, які з Тобою живей владають у єдності Духа Святого, Бог. Czytanie knih proroka Isaii. Tak każe Pan, Twój Odkupiciel, Święty Izraela. Ja Pan Twój, jaki wuczyć Ciebie temu, co korysne, jaki nakierowuje Ciebie na szlach, jakim trzeba iść. Wtedy spokój Twój byłby jak raka i sprawiedliwość Twoja jak chwali morskie. I Twojego potomstwa było jak piasku, i naszczadka z ulonia Twojego jak jego piasczynek. Nie znikła i nie było zniszczona imię Twoje przed moim obliczem. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу.
Nie taki rozбожный, пьяный, як мякина, что ветер разносит, бо ведає пан шлях справедливий, а дорога безбожных загине. Кто идет за тобою, той будет жить вечно. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прийде пан князь спокою, виходьте йому насустрач. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Jezus сказал народу: «З ким пораўнаю пакаленне гэтае? Яно падобнае да дзяцей, якія сядзяць на рынку і, звяртаючыся да сваіх аднагодкаў, кажуць: мы гралі вам, а вы не танцавалі. Мы галасілі, а вы не плакалі. Бо прыйшоў Ян, які не еў, не піў, і яны кажуць, у ім злы дух. Прыйшоў Сын чалавечы, які есць і п'е, і кажуць: вось чалавек, які любіць есць і піць віно, прыяцель мытнікаў і грэшнікаў. І была апраўдана мудрасць справамі сваімі. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Не ведаю, може без мікрофону спробую, чи буде чуваць. Тут не буде чуваць. Ну, давайте поспробуем тоді. Все ж таки з мікрофоном. Шановні брати і сестри, сьогодні ми розпочинаємо перший день наших парафіяльних реколекцій. Реколекцій духовних практик, які допомагають нам, наближають нас до Бога, допомагають відкривати, шукати Бога в нашому житті і наближатися до Його. Я хотів би в этой реколекции, у часі этих реколекций задуматься над такой справой, до якої закають нас часи підрихтовки перед урочистостями Божого народження, перед урочистостю Великодня, правда, это постные часы и час так само вытяжения, яким з'являється Адвент. Ми часто чуємо там таку справу, з'являється як навертання. Навертання. Костел закликає нас до навертання. І так бывает, что человек верующий, и больше, скажем, человек, який удзельнічае у християнскім житті, у житті парафії, у житті костела, мае часам такі невялічкі клопат з гэтым навертаннем. Чаму? Ну, тому що навертання вельмі часто разумеется досить так однобоково. Что такое навертание, правда? Ну, працаваць над своими грахами, стараться быть лепшим. Ну, фактично так. Ну, якості ми у інших якихось, правда, плоскостях ми навіть ну, не моцно розглядаємо. Я хотів би порозважати менавіта над гэтым навертаннем крыху шырэй.
І сёння можа менавіта навяртанне як такая пэўная рэвізія нашай веры, нашай хрысціянскай веры. Чаму рэвізія? Ну таму што я маю тую свядомасць, што калі мы говорим пра рэкалекцыі, то найчасцей людзі з вуліцы не прыйдуць. Найчасцей прыйдуць тыя людзі, хто зноў ж такі зацікаўлены, ну, як у нас цяпер кажуць, хто ў тэме, правда? Таму, ну, хто не ў тэме, то найчасцей прыйдзе. Вось. І менавіта рэвізія, таму што, ну, не можна сказаць, што гэтай веры ў нашым жыцці нема, але заўсёды ёсць аказія застанавіцца і падумаць, як гэта выглядае. І вось менавіта кажучы пра веру чалавека такога, скажем, уключанага ў жыццё касцёла. Калі я гляджу, правда, вельмі часта ў мяне з'яўляецца такі цікавы вобраз, ну, такой дзіўнай будоўлі, якую чалавек чамусьці пачынае будаваць з даху. Дах, сцены, што-кольвек. Там шмат чаго ёсць, але вельмі часта бывае так, што там няма фундаменту. Як мы ведаем з Святога Пісання, дом, які не мае фундаменту, гэта не моцна трывалы дом, правда? Таму што калі прыходзіць выпрабаванні, чалавек можа мець з гэтым праблему. Што я маю на ўвазе ўвогуле, калі кажу пра гэтую будоўлю? Вельмі часта можна спаткаць чалавека, который, правда, ну, шукае якіхсьці такіх высокадухоўных справаў. Часам прыходзяць людзі, задаюць пытанні, а што б можна было тут яшчэ? А вось ці знаёмыя вы з такой духоўнасцю? Прошу ксяндза, ці знаёмыя вы з такой духоўнасцю? Шчыра кажучы, пра некаторыя духоўнасці можна і не чуць, правда? Вось. Але часам я гляджу на этого чалавека, я яго ведаю, гэтага чалавека, і я разумею, што пытанне гэтай духоўнасці, гэта якіясьці пошукі, чаму? Ну, таму што гэты чалавек паходзіць фактычна з веруючай сям'і, і яму ўжо троху так стала нецікавае было. Вось традыцыйная вера, і ён пачынае якіясьці пошукі. Ён захапляецца гэтым, ён шукае, але вельмі часта прыходзіць так, што чалавек нешта новае знайшоў і зноў ж такі прыходзіць якоесьці расчараванне. Гэтых спосабаў, правда, а можа такіх не спосабаў, скажем так, такіх відаў такой веры, іх ёсць вельмі шмат. Гэта не абавязкова могуць быць якіясьці там высокадухоўныя справы. Часам чалавек захапляецца літургіяй. Вось прыгожая літургія, яго гэта захапляе. І ён шчыра не разумее, чаму літургія не заўсёды, правда. Чаму ксёндз не заўсёды ад самага пачатку да самага канца ўсё ў святой мшы спявае. Ну гэта ж так хораша, так велічна. Згаджаюся, але ну не заўсёды, правда? Вось. Часам такое можна нават знайсці ў святароў, правда, бо чаму вельмі часта глядзіш на жыццё і душпастырскую дзейнасць некаторых святароў, і вся гэтая душпастырская дзейнасць зводзіцца да якіхсьці літургічных цэлебрацый. Ні больш, ні менш. Якось ты глядзіш, і няма якогасьці жыцця веры па-за літургіяй. Вось. Зноў ж такі, такое самая справа гэта традыцыя, в якой мы выраслі, якую вынеслі з бацькоўскага дому, правда, якую там мамы, таты нам пераказвалі, і мы гэтым захапляемся. Ну, потым глядзім, свет змяняецца, якіясьці змяняюцца справы, і чалавеку робіцца сумна, і чалавек кажа, касцёл не тут, вера не так. Чаму? Ну, таму што нешта не так, як было. І з такім захапленнем. Вось даўней то было. Я згаджаюся, даўней то было, але ёсць яшчэ адна справа. Так як даўней было, сёння ўжо не будзе. І гэта таксама факт. Вось. І чалавек таксама часам расчароўваецца ў якіхсьці справах. Але, даражэнькія, традыцыя так. Літургія гэта таксама так, гэта вельмі добра, гэта вельмі прыгожа, гэта вельмі важна. Важна, каб мы гэта захавалі, таму што касцёл без гэтага быў бы значна бяднейшы. Але
ці гэта ёсць вера, ці гэта ёсць наша вера. Заўважце, і вельмі часта гэта і ёсць наша вера, таму што калі мы задамо пытанне, а вельмі часта гэта рабіў, правда, пры аказы нават такіх рэкалекцый часам здаралася, што такое вера? І чалавек, што значыць верыць? Ну, маліцца, правда, хадзіць да касцёла, адказы вывучаць, правда. Можа, радзей, кажам, верыць, што Бог існуе. Так, згаджаюся, але ці гэта ўсё? Ці гэта тая істота веры, якую мы павінны былі ўхапіць? Ці гэта ўсё ж такі прапанаваў бы тут звярнуцца да Святога Пісання з запытаннем, што ж такое вера? Вось, гэта досыць знаны тэкст, кожны чалавек, які адбываў навуку, атрымліваў тэалагічную адукацыю, ён, напэўна, гэты тэкст ведае, таму што ён неразрыўна звязаны з дагматычнай тэалогіяй. Гэта тэалогія, якая распавядае пра тыя фундаментальныя праўды веры, у якія мы павінны верыць. Ось. І ёсць такі трактат аб веры. І ён пачынаецца фактычна цытатай паслання да габрэяў, гэта 11 раздзел, першыя вершы. І там мы можам між іншым прачытаць такія радкі. А вера ёсць і перакананасць у рэчах небачных. Не стала значна лягчэй, правда? Вось. Так, як мы верылі да гэтага, было прасцей. Мы яшчэ да гэтага вернемся. І зноў ж такі, заўважце, што тут гучыць? Спадзяемся, пэўнасць, перакананасць. Што гэта такое? Калі б вам сказалі, што такое пэўнасць? Ці можаце вы апісаць, што такое пэўнасць? Што такое спадзяванне? Што такое перакананасць? Не, ну агульна мы ведаем, што гэта такое, правда? Але калі бліжэй, мы маем праблему з тым, каб апределіць гэта, правда, даць якуюсьці дэфініцыю, як это называецца, апределение гэтаму ўсяму. Вось. Чаму? Ну, таму што калі мы пачнем гаварыць і так ўсё ж такі папробуем якось да гэтых справаў падысці, то нам прыйдзецца сказаць, што і спадзяванне, і пэўнасць, і перакананасць гэта нішто іншае, як псіхічны стан чалавека. Ні больш, ні менш. Гэта псіхічны стан чалавека. Не зашмат, правда, так, якосці, як на веру, на цэлую веру, на якую чалавек вельмі часта апірае сваё жыццё. І чаго гэты псіхічны стан датычыць? Рэчаў небачных. Яшчэ лепей, правда? Не то, каб паглядзець, даткнуцца ў жыцці не можна, так і яшчэ датычыцца таго, што мы не бачым, правда? У іншым месцу, правда, бо жывём вераю, а не бачаннем. Зноў ж такі, пра якоісьці небачанне. Мои дарагія, говорим спадзяванне, калі мы говорим перакананасць, мы можам, правда, шукаць якіясьці падобныя словы, сінонімы. Давер, упэўненасць, ну, тое, што моцнае у жыцці, тое, у чым можна пакладаць надзею, тое, на што можна апірацца. Можа, каб гэта крыху нам было больш відавочна, больш ясна, я хацеў бы прывесці прыклад сям'і. Заўважце, вельмі часта бывае сям'я, і вроде сям'я, і так паглядзеўшы скажуць, ну, нібыта адзін аднаго любяць, вось, але чагосьці няма. Нема таго, што гэтых людзей чыніць адным цэлым. Заўважце, ёсць розныя сем'і. Ёсць розныя сем'і. У некаторых сем'ях адбываецца так, што нешта там адбылося, неважна якая падзея. Ну, напрыклад, радасная падзея. Не ведаю, камусьці павысілі зарплату. Радасная падзея ці не? Хто ж адказваецца ад зарплаты? Зарплата всегда радасная падзея. Вось.
у жонки радость, ей зарплату повысили. Правда? А может быть другий подход. У нас радость. Чому? Тому що жонцы повысили зарплату. І ось, мої дорогі, чим гэта адрозніваецца? Ну, тым, што вось у другім выпадку яны знайшлі вось штосьці падобнае, пра што мы гаворым. Яны знайшлі гэту пэўнасць. Яны знайшлі гэту спадзяванне, перакананасць. У выпадку сям'і у другім чалавеку. Гэта штосьці ненамацальнае, пра што цяжка казаць. Гэтаму не можна навучыць. Але мы вельмі выразна адчуваем, яно ёсць у нашым жыцці ці няма. І калі яно ёсць, мы на гэтым можам будаваць нашае жыццё. Мы, не задумваючыся, найважнейшыя справы нашага жыцця пакладаем на гэты фактычна псіхічны стан. Даверу, перакананасці і упэўненасці у выпадку сям'і ў другім чалавеку. Мои дарагія, штосьці падобнае адбываецца з верай. Штосьці падобнае адбываецца з верай. Гэтаму нельга навучыцца. Гэта можна ўпэўнены, што ёсць ужо не Бог і я, а ёсць я з Богам. Калі чалавек разумее, што ёсць не мае справы і Божыя, а ёсць нашыя справы з Богом. Таму што Божыя справы становяцца маімі. Можна вярнуцца яшчэ раз да прыкладу сям'і і сказаць, напрыклад, добра, мы сказалі пра радасць, але ёсць, напрыклад, можа быць, не радасць. Чалавек прыйдзе і скажа, у нас бяда. Чаму? Таму што жонка захварэла. Чую жонку ўсё, так? У нас бяда, муж захварэў. Вось. Чаму? Таму што не можа быць праблема другога чалавека у гэтым выпадку не маёй праблемай. Падобным чынам штосьці павінна адбывацца з нашаю верою. Чалавек павінен знайсці вось гэты момант спаткання, момант даверу, момант гэтай перакананасці. Мае дарагія, здаецца, з аднаго боку гэта штосьці такое, правда, незначнае, малое, але гэта захапляючае. Чаму? Таму што чалавек будуе на гэтым сваё жыццё. А больш таго, дзякуючы гэтаму, Павел вельмі выразна кажа, чалавек апраўдваецца верою. Не ружанцамі, не малітвамі, не колькасцю адбытых святых імшаў, а верою. Вось гэтым чымсьці незначным, што нам часам цяжка апісаць. Вось гэтым псіхічным станам, сваёй скіраванасцю да пэўных справаў альбо да пэўных асобаў, якіх, памятаем, мы яшчэ і не бачылі, і не бачым на сённяшні момант. Ці гэта не з захапленнем пра гэта трэба казаць, што, дзякуючы чамусьці такому, Бог нас збаўляе. Мае дарагія, мы не вельмі часта пра гэта думаем, і не вельмі часта хочам пра гэта разважаць, і не вельмі часта пра гэта нават чуем, таму што гэта, гэта якасці больш складана крыху, правда? А яшчэ больш, як я сказаў, гэтаму нельга навучыць чалавека. Гэта можна толькі адчуць, гэта можна толькі здабыць у штодзённым быцці разам. Вы дакладна ведаеце, што немагчыма стварыць сям'ю, взяць яе вось так проста і стварыць. Часам, я памятаю, як на парафіі працаваў, маладажоны прыходзяць з захапленнем, правда, на навуку. Ну і я кажу, што ж вы думаеце, а дзве палоўкі, а вось разам скласці адно цэлае. Давольна, я говорю, не, говорю, гэта не так выглядае ў вашым выпадку. Я кажу, чаму? Я говорю, у вашым выпадку гэта выглядае, як быццам бы два вуглаватыя камні, якія адзін да аднаго не прыкладаюцца ніякім бокам, мы склалі разам. І цяпер мы будзем іх адзін аб адзін церці. Будуць ляцець крошкі, іскры, грымець, скрыпець, і ў канцы канцоў яны прытруцца. Яны будуць тады ідэальна пасаваць і падыходзіць адно да аднаго. Але гэта можна толькі здабыць з часам. І хто жыве ў сужанстве,
не один год дакладна пра гэта ведаюць, правда? Маладым можа казацца, што гэта крыху іначай. О, я знайшоў сваю палавінку. Ніхто не быць можа, але гэта яшчэ доўгі працэс. Падобна таксама з нашай вераю. Но гэта можна толькі здабыць у штодзённым быцці разам, у штодзённым быцці з Богом. Тым часам, мои дарагія, нам падабаецца іншая мадэль веры, правда, якую я вельмі часта называю таварна-рыначныя адносіны. Гэта значна, чаму? Бо гэта значна прасцей. Пане Боже, мы табе вось ружанчык, а ты нам штосьці за гэта. Мы вось былі добрымі, не грашылі, схадзілі на мшу, і, пане Боже, мы спадзяемся. І больш таго, калі чалавек нечага такога добрага нарабіў у жыцці, а Бог раптам штосьці не даў, чалавек крыўдзіцца на Бога. Чаму? Ну, бо вядома, калі мы прыйшлі на рынок, далі грошы, нам не далі тавар, нас падманулі, правда? Падманулі. І мы вельмі часта гэтую схему захоўвання перакладаем на нашы адносіны з Богом. А тым часам гэта так не дзейнічае. Гэта дзейнічае дакладна наадварот. Мои дарагія, што мы можам у Бога купіць, калі Ён нам загадзя даў усё дарма? Мы, напэўна, кожны з нас чуў, што мы адкупленыя смерцю і ўваскрашэннем Езуса Хрыста. За нашыя грахі памёр Езус Христос. Чулі? Я думаю, што чулі. За якія грахі? За тыя, што мы зрабілі. Памёр? За тыя, што ўжо успелі зрабіць. Ці памёр Езус Христос? Ну, памёр. А за тыя, што заўтра зробім? І за тыя памёр. Так што яшчэ хацець ад Бога? Ён нам ужо ўсё даў. Мои дарагія, заўважце, у гэтым з'яўляецца пэўная праблема чалавек. Ну, калі ўсё даў, то можа нічого і рабіць не трэба. Где вось гэтыя ружанцы, імшы, малітвы? Можа гэта ўсё здарма? Між іншым, пратэстанты так і думаюць, правда? У чым была памылка Лютера? Ён дакладна зразумеў словы святого апостола Павла: верою чалавек апраўдваецца. Што значыць? Окей, дастаткова верыць, і можна нічога не рабіць. Грашы сабе душа удоваль, Бог і так ужо ўсё адкупіў, ўсё прабачыў. Тым часам не. Мои даражэнькія, ёсць яшчэ такое пасланне святого Якуба апостола, который кажа веру з учынкаў і веру без учынкаў. Ён кажа: покажи мне свою веру без учынкаў, то я табе покажу свою веру з учынкаў. І потым сцвярджае, што вера без учынкаў мёртвая. Где гэтыя учынкі? Вось гэтая практычная дзейнасць, правда, якую мы вельмі часта разумеем як веру. Вось, где яна павінна быць і як яна павінна з'яўляцца. Мои дарагія, заўважце, калі мы ідзем на вуліцы і видим, ну, часто можем бачыць, правда, ідзе мама з дзіцяткам. Мы можем паглядзець часам на одно дзіця і разумеем, вось гэтае дзіця мама любіць. А вот будзе збоку ісці іншая мама, мы паглядзім і скажем: а тут ёсць пытанне. Можа быць такое ці не? Можа. Чаму? Па знешняму выгляду, па захаванню. Я тут мог розных прыкладаў прыводзіць, але не пра гэта цяпер пытанне. Што гэта значыць? Гэта значыць, што тое, што ёсць унутры чалавека, яно заўсёды будзе шукаць якога выйсця вонкі. Яно не можа быць толькі ўнутры. Яно заўсёды будзе неяк праяўляцца. І, мои дарагія, калі мы знаходзім вось гэтую пэўнасць і перакананасць, калі мы знаходзім гэты давер і адзінства да Бога, калі яно становіцца чымсьці не толькі пра што мы можам размаўляць, а чымсьці намацальным у нашым жыцці, калі яно становіцца тым, на што мы гатовы паставіць сваё жыццё, яно абавязкова павінна мець якоесьці праяўленне ў нашым жыцці. І гэтым праяўленнем будзе з'яўляцца малітва, як дар удзячнасці Богу за яго збаўленне. Малітва як жаданне спаткання з тым, хто ахвяраваў свайго сына дзеля майго збаўлення, хто ахвяраваў столькі ласкі, каб прабачыць мае грахі не толькі тыя, которые я зрабіў, але которые я яшчэ зраблю.
Заўважце, з'явіцца святая мша, як прагненне удзельнічаць у ахвяры Jesúsa Христа, далучацца да гэтай ахвяры, ахвяраваць частку сябе разам з Jesúсам Христом, каб мы усім сваёй істотай маглі сказаць Богу, што мы ўдзячныя, што мы хочам в этом быць. Мы хочам таксама далучыцца да гэтай ахвяры. Нам гэта неабыякава. Заўважце, мои дарагія, гэта ніяк не падобна на таварна-рыначныя адносіны. Правда? Гэта зусім іначай выглядае. І калі чалавек пачынае разумець веру так, то ён разумее, што тое, што дадатковае, знешняе, яно добра, калі ёсць, але яно не галоўнае. Яно не галоўнае. Яно з'яўляецца нашым багаццем, але гэта не вера, гэта толькі наступства веры, гэта праяўленне нашай веры. Мои дарагія, не магу не закрануць яшчэ одну такую справу. Вельмі часта, ну, можа, гэта больш такая, скажем, святарская прыгода, асабліва, можа, пры такіх калядных адведваннях у сем'ях. Но часам там, правда, часам хто ўцячэ, не ведаю, як то ў горадзе выглядае, правда, у горадзе то, шчыра кажучы, ніколі не калядаваў, але на вёсцы то гэта цікава бывае, правда, снег, не снег. Так ідзе, Боже ты мой, Боже, праз гэта поле, часам без этого самого, без курткі, гэты чалавек, ну, ксёндз ідзе, трэба хавацца. Ось, ну, але часам жонцы ўдаецца, кажа. Ну, всё, альбо не сказал, альбо падманула, і тут, оп, і ксёндз прыйшоў, а то ўжо позна, нікуды ўжо не пабяжыш. Ось, ну, і ксёндз ж абавязкова запытае, правда, як же з гэтай верай у тваім жыцці? І тут стандартнае, а вы ведаеце, кажа, я ў душы веру. Ось, мои дарагія, адносна таго, што мы гаварылі, найчасцей што гэта азначае? Найчасцей, я не кажу, што заўсёды, таму што розныя бываюць выпадкі, але найчасцей што гэта азначае? Дакладна. Нічога. Нічога. Гэта значыць, што там нічога нема. Таму што каб яно было, яно б шукала якогасьці выйсця. Яно будзе абавязкова выходзіць. Можа, калі не ў рэлігійнасць, то у жыццё, у праведнасць жыцця чалавека. Калі ён можа быць здаля ад рэлігіі, але яно будзе часам выходзіць у праведнасць жыцця чалавека. Ось, яно заўсёды будзе мець сваё праяўленне. Мои дарагія, і менавіта так павінна выглядаць наша вера. Можа, не заўсёды так, можа, мы пра гэта ніколі нават не думалі. Чаму? Ну, таму што былі іншыя справы, пра што думаць. Ось. Але менавіта адвент і гэтая аказія навяртання, як я ўжо казаў, навяртанне як рэвізія сваёй веры. Як рэвізія для чалавека веруючага, каб застанавіцца яшчэ раз. Каб застанавіцца і задаць гэтыя больш глыбокія пытанні. Не толькі, правда, пра гэты знешні ўдзел, але і пра тую глыбіню, пра тое адзінства, пра тое ненамацальнае, што мы не можам, правда, да чаго мы не можам доткнуцца, але што мы вельмі адчуваем. Як гэта ёсць у нашым жыцці. Гэта добрая, скажем так, добрый кірунак, у якім мы можам наблізіцца да Бога. Таму менавіта такія думкі на сённяшняе наша рэкалекцыйнае спатканне, менавіта навяртанне як рэвізія нашай веры, як, можа, зноў прагненне пабудаваць гэтую веру, адбудаваць, умацаваць яе, адкрыць новыя гарызонты гэтай веры, адкрыць, можа, тую глыбіню, якая у ёй закрыта. Аман. Czekajući przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta, prosimy Pana Boga okazać miłosierność wszystkim ludziom. Молимся за всіх визнавців Христа,
Żeby my uważnie nasłuchali słowy swego Pana i żyli powodle ich. Ciebie prosimy, Выслухай нас, Пане. молимся за наших biskupów, как Дух Святый освячал их у принятия важных решений. Нас, Пане. Молимся за удов, как Бог наполнил их спокоем и потребными ласками. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей, які не хапає належної опіки, русской любові, то з допомогою Бога і людей вони виросли добрими людьми. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх дітей у тяжкім життєвому становищі, особливо за тих з Північної Білорусі, яким супольно оказував допомогу у часі цього Адвенту. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, за померлого Ивана в 5 годину після смерті, за пробачивши грехи, прийняв владарство збавлених у небо. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, за всіх, хто молиться разом з нами, дякуючи онлайн-трансляції, за наші сім'ї, щоб ми мужно виконували всі завдання, які Бог визначає нам у кожній життєвій ситуації. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, крыница соправдной радости и спокою, выслухай молитвы Твоего народу и наполни своими дарами тых, кого Ты покликал удельничать у Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 137. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу вяру принял Бог, Отец Всемогутний. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Всемогутный Боже, дозволь лагодить нашими покорными молитвами и ахвярами, а покольки не хапае заслугов наших, да поможи нам своею милосердною лаской, праз Христа, Пана нашего. Pan z wami, І з Духом Твоїм Boru serce. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і злавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі
i z usimi świętymi, Mariuszem. Святый, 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 ах, Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна высшая, благословленный Той, кто приходит в имя Zaprawdę Boża Ty święty, krynica wszelakej świętości. Тому просим Ciebie, oświeci te dary rozwoju Ducha Twojego, aby one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każący: Bierzcie i jeszcie z tego usie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znowu Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każący: Bierzcie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zawietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обращаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христе в хвале. Uspomínajúce śmierć z powstania Twojego Syna, a chwalę Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękujący, że uczynił nas ugodnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna modlę Ciebie, aby wszystkich nas, przyjmujących ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всім świecie. Udoskonalnie go w lubowi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i всім duchowieństwem. Pamiętaj про sługu Twojego Iwana, jakiego Ty pobiegł do siebie z tego świata. Dozwól jemu, jaki stał prost podobnemu śmierci do Twojego Syna, tak samo udzielniczyć u Jego uwoskreśnienia. Pamiętaj, tak samo про bratów i sióstr naszych, jakie posnują nadziei na woskrzeszenie i pro усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволив убачить світло обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, aby my zasłużyli udziału życia wiecznego. U jedności z Najświętejszej Bogorodicy i Panny Maryi, ze świętym Józefem i Abrahamem, ze świętymi apostolami, ze świętym Janem, świętym Maksymilianem, świętym Janem Pawłem II i усіми świętymi, jakie sprzed wieku podawali się Tobie, aby z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie, pro Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христа з Христом і у Христі, Tabie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, raz usie wieki wieczne. Бог нас так полюбил, что послал нам як Збавителя Своего одинородного Сына. Тому оśmiewajmy казать. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя,
як у небе, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas, Panu się słowa. Дай ласкаво супокой у дни наши. Покажи нам милосердности Твою, как мы были завсюди вольны от греху, и зрабаны от всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Вот Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, ale na wieru Kościoła Twojego. I bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a daruj Twojemu spokojem i jedność. Ty żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Dajcie bliźniemu znak spokoju. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечер Его. Пане, я не ваты, как Ты большой оздоровлена душа моя. My czekamy Zbawców, Pana Jezusa Chrysta, jaki переменить nasze приниженное тело, как оно стало подобным до Его хвалебного тела. Спел номер 146.
царював. Хвала, хвала, Еммануель, приходить Збавитель Ізраїль. Несе поростах прийти, народ з неволі вивезти, страдання пекла з дьяволу. Ти, Боже, визволь вірних слуг. Хвала, хвала, Еммануель, приходить Збавитель Ізраїль. Хвала, хвала, Еммануель, приходить Збавитель Ізраїль. Молимся. Боже наш Ojcze, jaki kormisz nas posiłkiem duchownym, покорно просим Ciebie. Разудел в этой таямнице, научи нас мудро ценить коштовности земные и любить коштовности вечные. Раз Христа, Пана нашего. Завтра Святая Мша з рекреаційною наукою, 8 раніць, 12 поłudні і вечором, о 19 годині. Після Святої Мши вечором ще додаткова так звана станова наука для мужчин. Запрошаємо до уділу в реколекціях і дякуємо за сьогоднішній день, за супорну молитву. Хай добрий Бог благословить. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на злу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 142.
Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вот я, слуга панская, нехай мне станется по воле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А Слово сталося телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святовечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святовечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святловечное нехай им светить. Нехай почивають у спокої вічним. Аминь.